Уладзімір Кабарыха працаваў кіроўцам, экспедытарам у прыватнай менскай кампаніі. Рэйсы былі пераважна ў Расею. Перавозіў малако і малочныя прадукты. Усё было добра, пакуль увоз харчоў з некаторых заводаў Беларусі не забаранілі. У 2017 годзе ў кампаніі знайшлі новую схему працы – шэрую. Начали выписывать документы на Казахстан, чтобы проскочить где-то границу, и выезжали левыми окольными путями. И разгружались под Москвой, в Москве практически. Нібыта ў Казахстан малочку сталі адпраўляць праз дзень. Уладзімір не хацеў незаконна вазіць санкцыйныя прадукты. Таму з кіраўніцтвам здарыўся буйны канфлікт. Працадаўцы запэўнівалі кіроўцу, што хутка адмовяцца ад шэрых схемаў, але абяцанні не стрымалі. Аднойчы ў Расіі груз арыштавалі, і Уладзімір прастаяў на мяжы цэлы тыдзень. Аднак кіраўніцтву ўдалося ўсё вырашыць, а Уладзіміру прапанавалі звольніцца. 4 года ты угоден, ты лучший водитель, потому что любые трудные рейсы, нетрудные рейсы, ты все выкрываешь, все, что нужно, делаешь. А раз ты пошел против, значит, и сделаны выводы, и ты не нужен тогда. У кампаніі Уладзімір працаваў паводле бестэрміновай працоўнай дамовы. Сыходзіць з працы на ўласнае жаданне ён адмовіўся. Тады яго выправілі ў адпачынак на 77 дзён, адразу за ўсе гады працы. Пасля адпачынку Уладзімір прыйшоў у офіс, паведаміў, што гатовы працаваць і чакаў паведамлення аб рэйсе. Цягам 4 гадоў пра тое паведамлялі па тэлефоне, але гэтым разам 2 тыдні ніхто не тэлефанаваў, а потым мужчыну запрасілі ў офіс і звольнілі. Я им прямым текстом и сказал, я говорю, я вам что, уборщица здесь еще кто-то, что я должен сидеть в офисе. Уладзіміра звольнілі паводле артыкулу 42 працоўнага кодексу, прасцей кажучы, за прагулы. Мірыцца з такім запісам у працоўнай кніжцы ён не захацеў і звярнуўся ў суд. Выступіць у якасці сведкі ды распавесці, што сапраўды адбывалася ў кампаніі і паводле якога графіку працавалі кіроўцы, пагадзіўся толькі адзін калега Уладзіміра. Пазней яго таксама папрасілі звольніцца. Астатнія работнікі сакрэты фірмы раскрываць адмовіліся. Потому что шестерки, потому что за свою шкуру трясутся и боятся рот открыть. У судзе Уладзімір Кабарыха, акрамя таго, каб яго звальненне прызналі незаконным, прэтэндаваў і на грашовую кампенсацыю. Ён хацеў, каб кампанія вярнула яму 1000 рублёў, выдаткаваную на адвакатаў, а таксама выплаціла кампенсацыю ў памеры 10-разовага сярэднямесячнага заробку, каля 7000 рублёў. Вроде бы и проиграл, но с другой стороны они меня не сломали. Поэтому... Не знаю, должны бороться, должны доказывать свое. Как по-другому жить, если ты видишь, что несправедливость, и просто опустить руки? Згодна з беларускім законам, невыкананне работнікам працоўных абавязкаў з незалежных ад яго прычынаў не можа разглядацца як дысцыплінарная правіна. На бок Уладзіміра Кабарыхі стаў пракурор, аднак суд падтрымаў працадаўцу, а не кіроўцу. Ва Уладзіміра быў дыктафонны запіс, які пацвярджае, што пасля адпачынку ён быў у кампаніі ды кантактаваў з кіраўніцтвам. Аднак разглядаць запіс у якасці доказаў суд не стаў. Говорю тебе прямым языком. Тебя не хотят здесь ни мы, ни коллектив. Да лістапада ва Уладзіміра яшчэ ёсць час абскардзіць рашэнне суду. Таксама былы кіроўца звярнуўся ў пракуратуру з заявай аб нелегальных перавозках санкцыйнай малочкі. Аднак гэтай справай ніхто не зацікавіўся. Мы вырашылі спытаць у беларусаў, ці гатовыя яны будуць адстойваць свае правы, калі працадаўца вырашыць іх звольніць. Отстаивать право остаться вряд ли я буду, потому что если неадекватный работодатель, то надо увольняться, правильно? Но при этом я буду отстаивать свое право получить компенсацию. Где меня, скажем так, не уважают, не ценят, я не буду оставаться. По какой причине он уволил? Если... Суд, прокуратура, Министерство труда. Просто найдем другую работу. Пойду домой. Да. Поспим и найдем другую работу. Надо родиться не белорусами, а украинцами или алжирцами, и тогда они будут знать, что надо делать. Летась, паводле афіцыйнай статыстыкі, наймальнікі на буйных і сярэдніх прадпрыемстваў краіны звольнілі каля 700 000 чалавек. Колькі з іх былі звольненыя незаконна, невядома. Калі вы разумееце, што працадаўца несправядлівы ў дачыненні вас, можна звярнуцца па дапамогу ў незалежны прафсаюз і пайсці ў суд. І пажадана не адкладаць гэтай справы. Если он получил приказ об увольнении, то ровно месяц только на то, чтобы обжаловать по Трудовому кодексу. Если пропустишь срок, тебя никто не восстановит.
Беларусы рэдка адстойваюць свае правы і судзяцца з наймальнікам, а дарма. Калі суд прызнае, што вашае звальненне было незаконным, то вас адновяць на працы і выплацяць сярэдні заробак за перыяд вымушанага прагулу. Калі ж аднаўленне вас на працы суд палічыць немагчымым або немэтазгодным, працадаўца мусіць выплаціць грашовую кампенсацыю ў памеры 10 сярэднямесячных заробкаў.